Добрая раніца. Добрай пятнічнай вам раніцы, шановныя мае. Так, мы сёння будзем гуляць у асноўным на цяжкіх танках. Галоўнае зараз, каб паздымаць гэтыя зорачкі, якія ў нас маюцца. Дарэчы, не пачуў звукам усё добра ці не? Дарэчы, не пачуў звукам усё добра, такое адчуванне. Ну, спадзяюся, што ўсё добра. Калі што-то пішыце, званіце, як кажуць. А што мы маем? Мы маем у нас 5 мільёнаў. Увечары пасядзеўшы, пафарміўшы, сабе нафарміўшы, выправіўшы, дарэчы, вінку з 45. Гэта прыемна. Так, давай далей, што мы робім? Мы будзем сёння здымаць зоркі. У першую чаргу, то бок у нас ёсць, глядзі, дзесятка, якую мы на мінулым стрымы пракачалі сабе. Нас трэба і... Што там засталося? Гэтая бляха. Палявая мадэрнізацыя. По 28к на кожны ўзровень. Мы можам зараз за 5 мільёнаў набыць сабе вось гэты Т-30, але што але? У нас застанецца 1,5 мільёны, правда? І гэтыя 1,5 мільёны ці нам хопіць сёння, калі пагуляць на цяжкіх танках? Мабыць, так? Але з іншага боку і не хочацца. У сэнсе таго, каб не хапіла. Так што давай спачатку мы паздымаем зоркі. Ужо калі будзем набываць сабе Т-30, то на наступным стрымаце я па-за стрымамі гэта зраблю. Ўсё роўна мала каму гэта цікава. Спачатку зорачкі здымем, потым пойдзем на цяжкіх танках выконваць АБЗ-хі, якія ў нас маюцца. Для аб'екта 260, мне падаецца, там не так ужо і шмат засталося, ці па 3, ці 4 этапы. Хацей будзем намагацца. Ну, арта як заўсёды. Доўга пушчаю ў бой. Што сёння цікавага? А сёння ні халеры навінаў не чытаў цікавых, тому настрой палепшаны у параўнанні з учорашнім. Блядь, я ўчора, дарэчы, двойчы гуляў, і зараз гэта трэці бой на гэтай самай мапе з гэтага самага рэспу. Уяўляеце сабе? У сэнсе, да я патлумачу, то учора я згуляў на гэтым танку 2 баі тут жа ж. Другі бой быў пераможны, там у ікса зняў. І якой халеры зараз трэці бой запар? Не разумею. Гэтая мапа зусім... Ну не, давайте так, не зусім. Ёсць горшая мапа, якія падыходзяць горш для гэтага танку. Лепш становіцца тут у хмызы, таму што часам выязджаю вось там. Нейкі цяжкі танк, сярэдні танк, лёгкі танк таксама. Ён перашкаджае. О, сатэн. Быў бы я на аб'екце 261, ужо б паляцела ў цябе гаўняшка. Містер Тинкер, вітаначкі, вітаначкі. Незвычайна, што ты без магнатыры заходзіш. Звычайна проста урываешся. А тут так сціпла, хоба. Але все равно рады бачыць. Так, хтосьці, бачыце, там кінуў гаўняка. Перапрацавалі мапу, зараз тут не пакідаць. Недзе тут стаіць. Ну што, кіне ён. У нас, дарэчы, бачыце, на цяжкім фланзе 2 танкі супраць 3 стаяць. Што не вельмі добра. Што тут адбываецца? Ось курва кінуў, калі я адвярнуў увагу ўжо. Вой, мантикора. Пум. Ну давай, трэцім куды-небудзь прыстроім, не? Так, не прыстроілі, дарэчы, грыль тут. Гэта добра.
Трохи не хапае на магнатэры. У нас тут не раз будзе. Ну, гэта зразумела. Дарэчы, паляцела гаўняшка тут, а я не заўважу. Дзе ён стаіць? Ці тут, ці тут? Не, калі б тут быў, яго б засвяцілі з цэнтру нашай, з гары. Яшчэ 21 секунда. Глядзі, нашыя цяжыкі як стаяць. Два ўсё яшчэ, 2 супраць 3, і зараз у ворагаў застаўся толькі 1. А вось ён. Ён тут. Хоба, постой крыху. 4-3, бля. Скидаемся зараз. Все равно, о, бачите. Хтосьці тут варушыцца ўсё. Поехали ўперад. Бо, калі што, нам трэба мосцік тут папрыкідваць крыху. О, мантикора. Перенабивание его медленное, тому мы сховаться поспеем. Ось так постоим. Ты все на меня полюешь, малы. Не трапил. В атаку. На перахоп идем. Бо ён сюды поехал 100%. А не, глядишь, он за мною. И он за мною все носится. Та заебал, бля. Так, добре, перша перемога. А я забыл все резервы подробить. Стоп. Не то. Где он? Во. Мапа такая себе. Хоть ты бери едь улево. О, по центру будет тяжковато. Треба поглядеть. Давайте спочатку у центра, там на дефолтную позицию, где можно засветить тяжких танков. Коли гармата опустится, покидаем и там застанемся. А коли нет, то поедем налево.
Добре. Ух, альфа полетела. Ты что? Ой, май. 547. Это ж незаконно было. Все, я его не убачу. Вау, тишей. Что это такое? ВРВ, вітаночки. Вітаночки. Я там, до речі, глядів вчора Лепуса. Гэтую гульню. Ну, такая. Неблагая. Бачу, ти там так писав у коментарях. Як тобі, до речі, гэтая гульня РПГ? Сподобалося, ні? Алан Уокер? А чому така асоціація? До речі, ні одного разу не гуляв у Алана Уокера. Мені подається, гэта ж журналіст нейкі, правда? А, не, письменник. Алан Уокер. Так. Ну, я поехал все ж таки. Я кинул центр. Поехал бы улево. Это диджей? А я не... Да ничего. Что с нейкое новое имя у диджеингу. Зразумел. Алан Уэйк. Ёб твою мать, это гульнявы гэта... Письменник. Ну что, будем щупать зараз. Блять. Яны ўчасна выехали. Вельмі ўчасна. Ну и такое здараецца, что ты зробишь. 4-3. Будем трымацца тут супраць гэтых хлопцаў. Каб у Боргшар Амелье не пробивать, ну бляха. Так, там конвей павінна быць яшчэ шмат. Т-95, але я б на место Т-95 поехал бы до тяжика. О, бачыце, дарэчы, блайнды залетели у гэтага хлопца. Яго занадто мало хп было. Ну что ты будешь тут вошкаться? У самоте. Пролетела. Так, у тебя песня. Так, дед Алан Уэйк, гэта гульня. Да, я про гэта і кажу. Там же ж про письменника. Письменник, які там нейкі переживаў, крызу переживаў, ці то за смерцю сваёй жонкі, ці то што, я уже не памятаю. Я ж менавіта Алана Уокера менавіта з гэтым персонажам і зблытаў. Ты просто не зразумеў, ці я не гэтае не патлумачыў нармалёва. Штосьці тут у нас... Блядь, шафутюр, ты серьезно? 790? Не, ну это Т-95 тут стоит на обороне. Сука.
1177 збрив з мене собака. І для Т-95 я шот не став. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ось я 3 рази прибив собака. Что, поспробуем вас тут вывести, правда? Як гармата опускается, а? Якостно. Голубов стрелять можно на этом танку только. На горищі. Бачно, подох. Ну, яшчэ крыху, ось так. Паколькі тут Т-95, трэба будзе голду зарадзіць на яго. Цудоўна. Пакуль перанабіваўся, гэты прыехаў паскуднік. І Т-30 прымі, калі ласачка Т-95. Ну, вельмі патрэбна. Блять, ну пиздать. Ну, хотя бы мой каточек был. Як лупендзіць з гораду. Слухайте, а тым часам Т-95 то ў горадзе, а якім чынам? А чаму 790 вылецела? Гэта што? Гэта прыбіццё было ад канвея фугасам. Ха! Нішто сабе. Ой, зараз говняк кине. Опустися, гармата. Добре, що залетіло. Так, треба... Ось так, ось треба, ось що треба. А ти де там? Ну ні, ну ти все так добре було, і тут ти подкидуєш такое, зводишся, а воно не залітає. Все, зрозумів. Скончився фарт. Не у сенсі пердеж, у сенсі шансовання. Короче, зводится стоять где-то для лохов на этом танку. Треба летать. Так, ну я повинен танкануть 7... А, у його ж барабан. Ті у пизду. Чуєш? І воно вниз полетіло. Кольки не пробив разов? 4 запар, правда? Довольно сказал, иди нахуй. Так. Ну зараз зрозумілі. От часно ти з-пад арти з'їхав. Гэта ёсць такое. Жбэньк-жбэньк. Гэта, дарэчы, было, ведаеце што? Гэта з-за таго, што ББшкамі кідаў. Ось чаму яно не давала прыбіць. 100%. Калі б кідаў гэтымі. Так, чекай, там перамога была, так? Трэба ікса зняць. А, дык мы знялі.
Вось, калі б былі кумулятывы, яна б дазволіла прабіць. 100%. Дарэчы, ты як сёння ўвечары пойдзем катацца на гэтым у SnowRunner ці не? Добра, то давай можа о 6:00, на 18 гадзіне. Трошки раней на гадзіну. Цэнтр ніхто не паехаў свяціць. Шкада. Выдатна. В такім выпадку о 18:00. Хто там чуе, каму гэта трэба, о 18 гадзіне будзем SnowRunner'іць разам з ВРВ сёння. Хэвік. Штосьці апошнім часам я не вельмі люблю гэтую мапу. Кажу, як ёсць. О, Паттон, малайчына. Даехаў. А яны ўсе з правага боку сталі? Сур'ёзна? Мне зараз не падалося? А, мяне ноўды бачна. Та нічога. Гэта мы выправім. Не, там два танкі засталося з левага боку іх. Мне не падабаецца, я хачу ў цэнтр. Поеду лепш у цэнтр. Там Т-30, мы разам з Т-95 яго разматаем проста. Бу! Т-95, супер. Міо, зводимся. Вось табе, 545. Добра, Альфа. Так, я бачу, там праблема у нас, слухайце. На СТ-фланзе. Поехали, дапаможем. Так, Ебра ўжо нема, Фош, добра, што з намі. Значыць, там конь яшчэ пад'язджае. Шкада, тут няма ніякага бурствера, каб можна было сустракаць. Цікава, куды пераязджае толькі гэтае. Пражэтта. Што, чэрці? Фош памылку зрабіў, Фош падставіўся пад усіх. Што, сучкі малыя? Ссыцеся? Там леопард супраць пражэта не выстаіць. Карацей, усё ўсрата, ось так я скажу. На халеру пражэта паехаў туды, невядома, але як зрабіў, так зрабіў. Хто там дапаможа, не дапаможа.
Ах, у їх там до холери місце. Щось ти, хлопче, стоїш просто так. 3, 2, 1. Добре, у вежу 2 стріли отримав. «603». Ох! Якісний стріл. Так, треба об'їхати. Які трапні. Собака. Так, ведається, що? Мені треба зараз акуратно так, але поїхати ось на гэтых хлопців. Паттон, добре. Паттон, дякую. Блять. Ну ёб вашу мать, ну. М103. Просто бесплатно, безкоштовно отдали моє хп. Цікаво, М103 буде щось робити там, чи буде стоять далі? Два ще не розуміють, що я тут один застався. Сука. Як ён удало виїхав, ну? Сука, ёлоб ты дурный, блядь, вот что я тебе скажу. Все. Да-да. Два бараны, бляха. Ну, супер десяток, что не вельми приемно. Будут пробивать меня у корпус. И тут нема де ховаться от их.
Бля, яким чином хтось мені засвітив? Як це відбулося? Сотка просить допомоги. Ганки... Бля, Ганкевича, ну... Серйозно? Зараба! Яким чином я натрапив йому в голову ззаду? Так. Рекомпенсація у нас пішла, до речі, в гэтым бої. Тут навіть не залятає. Я вже мовчу про те, як пробивати. Альфа 666. Моє відчування, що тут стоїть ворожа арта, яка стріляє з гэтим розкидом голомчені на метрів 50. Так. Ззаду нікого нема, правда ж? ТНА тільки є з лівого боку. Але ТНА навіть не хоче глядіти його на бок. Ситься. Ну нарешті. Нарешті трапляння і прибиття. Можеш допомогти? Видатно. Дякую. Уже що ж це? Так, треба перейти на голду. Есть такое меркование. Блять, ты серьезно зараз? Ну, запускай. Это ж 9. Невже ніхто не гуляє на 9 узровнях? Я в этом вельми сумніваюся.
Хвилина 10. Хвилина 12 уже. На 9 уровне нагадаю. Капец. Нарешті. Хвилина 20. Цікаво, колькі гульцов зараз на сервері, як это поглядеть? 12 тысяч. Так. А тут, бляха, дилемма, нормальовая такая дилемма. Бо мапа не пад гэты там зусім. Трэба налево ехать. Так, на пагорке. На месцы п'елцы я бы адразу у хмызы стаў. Вось тут. Цябе ніхто не ўбачыць. Ух ты. Вось гэта нумар рызыкоўны ён зрабіў. Блять, ну... О. Своим жыццём ахвяраваў. Нихуя себе. Ты, блядь, як гэта робіш? Сука. Дробная паскуда приехала, забила. Не, у іх ялка малайчына, пытанню нема. Яна зрабіла ўсё як належыць. Так, ВЗ-120. Гэта добры рэсп, дарэчы. Трэба будзе ў цэнтр падкаціцца. Так, ворожий ебр. Ага, ФВшку. Гэта я засвяціў ФВшку. Дарэчы. Шкада, што ніхто не адкідвае. Блять, як адчуваў. Сука, гэтыя куты проста немагчыма. Так, а ехаць на яго не, там ПТшки, там ФВшка. Ух, ён памыліўся як. Выехаў на нашага БЗ. Няўжо не даб'юць.
Опс. Штосьці пайшло не так. Сука. Просто бляха. На аўтапрыцэле прабіўшы. Ты што ад мяне хочаш, придурок? Я адзінае хвалююся, бо там 215 FPS стаіць. Я на 100% сюды глядзіць. Марс, давай. Проверка тварам. Спраўдзі, дзе яна там. Во, кто там едзе такі? Роскіт шалёны. 3, 2, 1. Так, добре, Т-95 там. А вось яна ФВшечка. Цудоўненька. Тая на базу ад'ехала. Блядь, рельеф акурат для майго танку, ну. Гэтага не бачу. Як справы з тым? Там у наших цяжкіх танкаў добра ўсё атрымліваць, паглядзі. Ёсць. Кого забілі Т-22? Т-122. Дзе ён там? Я ўжо дамы так закрываюць іх. Поехали ближэй. Рызыкую. Не, ну блять. Это говно просто кидает со своим альфой 200. Вылетело 300, нехай себя але выбиваю. Блять. Так, малый, где ты? Давай, я маю на увазі прототипа зараз. Недзе ён там схаваўся, што не можа зараз па мне кідаць. Бум, подорвали. Так, чекаю, что у меня засталось? Не то, сюда ходи. Так, шельма, во. Шельма, ВЗ, во. И когось я не снял. Здесь я забылся икса снять. Тут не забылся. На бачате не забылся. Давай, третий раз. Третья спроба кузняць житву. Апошняга ікса на сёння. Эх. Не той танк, не та мапа. Може
Може одразу в город ехать? Я інших тут можливостей не бачу. Тільки в город. Так, Єбр поїхав в кут, добре, а Шельма поїхала до нас, але стало чомусь тут, у низі. А тут мені компанію буде із 6 давати. Ух. Вже як полетіло, то полетіло. Так, ти тут за домом стоїш. Ой, щось ці наші хлопці дали кут. Тут что Су-130 есть. Який піксель тільки бачний. Питання нема. Наши они только бляха кут не заняли, они еще отступили сюда, как у спину просто разбирали. Шиковно.
адгульванне ад сярэдніх танкаў. Каб вас распярэзваў ублюдку. Так, у такім выпадку давай цяжкія танкі. Што ў нас, дарэчы, па кампаніях? Так, 260 цяжкія танкі. 11 задача. 4000 шкоды нанесці і на канец бою не мець нічога пашкоджанага. То бок выкарыстаць рэмку з аптэка. 4К. 4К на чым мы можам зрабіць, дарэчы. Давай, Левандовскі. Стоп. Экіпаж. Радыёперахоп. Гэта таксама сюды. Плавны поворот. Давай. Ход. А тут у нас интуиция. Ой, так. Поедем одразу налево. Так, ну тест Алта не збирається на гору. Кранваген? Оу. Нішто собі, хтось выкаціў раритет нейкі. Давно не бачив, как на кранвагене гуляли. И 50М. Добре. А куди ти летиш? Шалёный нейкі, бля, взял, стратил все хп. Бля, дурень. Ён кумуль танканул. Колькі прабіцця ў кумуля зараз? 317. Ты павінен быў бы здохнуць ужо, чалавеча. Не ведаю, куды там табе заляцела, але кудысьці не заляцела. У нас две арты, калі што. Дзіўна бачыць вось гэтае. Да.
Паглядзіце на раз'езд, каманда дзе стаіць уся. Вся каманда стаіць, гуляюць у ПТ выключна. Шкада, шкада, шкада. Давай на маусе. Ой, блядь, ну... Ой, як я люблю такія мапы. Дзе для майго танка толькі одно месца, ось там, больш нідзе. Больш ты нідзе не пагуляеш. Хаця з іншага боку, калі была нейкая маліновка, было б горш. Там увогуле няма дзе гуляць. Ебать, ёх по полю едет. Ебать. Нихуя себе. Ебать, он просто проехал по полю. Серьезно? Дякую Богу, забили. Але ж гэта было просто неверагоднае штосьці зараз. А ну ще раз. Наши уваливаются. Ну добре. Блять, куди ти трапив? Козлиной. Ну гэта просто не гэта немагчымае. У трохкутнічок ён трапіў мой. «430-й, что ты робишь?» Сука, придурочный. Стварыў брустер, правда, для яго. Малайчына. Малайчына. Падох як гаўно. Яшчэ брустер стварыў. Паехалі з левага боку. Будем спадзявацца на тое, што ПТшкі не засвецяць зараз. Нашыя хлопцы вось гэта, якія там ідуць. Ну і адпаведна мы адсюль таксама пакідаем іх. Давай, где светло? Не, ну что яны робяць? Ну, блять, вы что, не можете проехать? Блять, нейкія дурные, я не разумею. Нейкія неадэкватныя.
Ну нарэшце. Я ўжо думаў, не з'явіся ніколі тут. Могло бы полететь. Яна зноўку ўлева пацягнула набой. 4-3. Блядь, можна яго забіць неяк? І зноўку ўлева паляцеў. Ебой. Шо, неяк не раскидали мы их. Усё ж таки. Адзінае, што да 4К не дацягнуў. Так, давай. 4К і не мець пашкоджанняў. Ну, у сэнсе таго, што не пашкоджаныя элементы, не пашкоджаныя члены экіпажу. Так, ось тут ёсць дзве магчымасці ўправа ці ўлева. Што ў іх ёсць 7, 60 ТП таксама, такора. Не такі ўжо цяжкі сетап у іх. Тым не менш, давай паспрабуем усё ж такі справа. Так, добре. М451. Херово, что подъехал.
Что, поспробуем? Блядь, что ты робишь, ну? Блядь, ебануться просто некий неадекватный. Бля. Придурок, блядь. Ну, выходь. Давай, выходь. Есть отчувание, что в 121 поедет. Не? Грифон. Не пам'ятаю його бронірування. Вогулі. Що там у їм такого цікавого? Щось ти підказує, що нічого, там ніби Т-10, правда, грифон гэта? Ух, там потрапили йому в эту кепку. Нахера ты назад сдавал? Філ, вітаночки. Вітаночки, рада тебе бачити так само. Говорить, тут баджер ніяк був. Але у початку, наколькі я пам'ятаю, потім же ж він з'їхав. А, ні холери він не з'їхав. Чекає тут на усіх. О, жовтенькая. Ты заебал, ну, на Е100 своим. Что там за пробитье у тебя такое дикое? Да, бой говна. Як твоя справа, Філ? Як п'ятниця почалася?
Тут, wiadomo, może być nieblага. Так, нагадаю, по АБЗшці нам треба 4К настріляти. І наприкінці раунду не мати пошкоджених модулів ці членів екіпажу. Отримав тільки що ачивку за дослідження 40 тисяч кілометрів дорог у Євротраку. Віншую. Це той самий Pathfinder, який колись потребував 100% виведених дорог. А зараз достатково 40 тисяч кілометрів проїхати, вивідати. То ти там доволі шмат гуляєш, до речі, вже. Поворачиваем вежу. Бляха. Я спецом не виконував чоловіка, я на само потихоньку йде, ну так зрозуміло. Там навіть є такі ачивки, які просто самі по собі виконуються. Писяба, так, что у нас тут? Что здесь стоит? С тебе першая стоит. О, блядь, ну як так? Яким га... Куди я, ну... Блядь, пиздец у його прибиття. Куди у його яно там трапило? Что не пробило? Ну ёб твою налево. Сейчас сестра вчора вночі приїхала в гості на некілька днів, зараз поїхала до городу по справах, а я сиджу в Євротак. Потім будете вже бить. На тебе увижу, коли вже на то і пошло. О, там йому присунула арта криху. Та-та-фа, у тебе ще один есть, я ведаю. О, ДБВ. Ну так не цікаво, коли ось таке відбувається. А, я с ТБ с твоим пробитием сегодня не актуально все. Гэта было нечакано, ты сегодня экстренно с работы отпросился. Ну, разумею, бо нагода есть. Блять. Могло бы залететь, щиро кажучи. Уже не такий, блядь, трапний танк, как тебе все равно. Так, и там... Давай ось так. Отпустили без питання. Ну, видатно. Бум, 730. Все равно собака пробил.
Іх. Добре, 84. Дозволяльно. А дзе він там стаіць? А сестра, до речі, родная ці якая? А то незвычайна тое ведаеш, што не папярэдзіўшы сестра прыехала так знянацку. Такое незвычайна. Так, до речі, у мене у цьому камуфляжі, який у тебе на маусі, заўсёды нешчасце. Чаму? Я яго, до речі, накінуў яшчэ ў мінулым годзе. Я не памятаю, што мы рабілі на гэтым маусе, але памятаю, што задумка была такая, што мы типу падарунак везем. Колькі у нас там хп? 3500 хп ў падарунак нашай камандзе. Супраціўніку маецца на ўвазе, але па факце, да речі, бачыш, 5300 натанкаванага. Прыемна, прыемна. На мой погляд, маус дасюль яшчэ танкую, як мае быць. Нягледзячы на тое, што шмат каму не падабаецца. І у параўнанні з Е100 значна больш, значна лепш. Родная на 7 гадоў старэйшая. Яна планавала, але цяжка было казаць, у які дзень. Ага, усё. Я разумею зараз, бо гэта мы з жонкаю так плануем зараз паездку ў Гданьск. То бок, мы не ведаем, калі яна будзе, але яна будзе ў гэтым годзе. Бо у нас там, мы запланавалі такі, ведаеш, хуткі адпачынак на адзін дзень. Ну, праз вайну, так, што сітуацыя такая, так, я пра гэта і кажу, што праз вайну у вас немагчыма зараз нармалёва ўсё спланаваць. А ў сезон яшчэ туды... А, не праз вайну, наадварот. Просто што ў Адэсе? Толькі з-за гэтага? І з 4-й паглядзі, ёб твою мать, Рына Чаронта, і з 7-й, яны паехалі направа. Ой-ой-ой, нам тут будзе цяжка. Так, ведаеце, мы-то, вядома, на ІСа 7 зараз галду будем зараджаць. Штосьці нашыя ворагі нахабнічаюць занадта. Пиздец, вы толькі паглядзіце на гэтае. Як яны рашнулі гэты фланг. Пляжны сезон. Рахуй, зараз лише Адэская вобласць прыгодная для адпачынку на море.
Чакай, я учора чытаў, што далятала да вас. Я не памятаю толькі колькі, 7? 7 шахедаў даляцела. Штосьці такое. Ой, ладно. Зараз яшчэ ВЗ, і потым Е75, калі не атрымаецца. Я лепш буду намагацца 4К нанесці на Е75, чым на гэтых вось танках. Блядь, ну не тая мапа, дзе можна накідаць так. Та ішоў усё ўжо звыкля, лунае трывога, ныкаешся трывога, ўсё, ідзеш сабе далей. Ну, все роўна. Такое незвычайнае, ведаеш, калі ты кажаш пра гэта. Я уже гэта зразумеў яшчэ на пачатку вайны. Шмат хто з беларусаў былі. У мяне, дарэчы, у камандзе, калі мы працавалі на праекце адным. У мяне хлопец быў беларус, але ён з'ехаў у Кіеў, бо яго дзяўчына была адтуль. І вось ён вайну сустрэў там, і там, карацей, ну жах, што было ў першыя гэтыя дні. Ён знік проста на 5 дзён, ты там не ведаеш, што з ім, як ён. Потым з'явіўся, там прасіў дапамогі, хтосьці там грашэй кідае. Вось. Але такі... Грэцыя цяжка была, месяц было чалавеку. Потым ён з'ехаў, нейкім там чынам праз мяжу гэтую праскочыў. Там усімі праўдамі ці няпраўдамі. Але праскочыў. Казаў, што там не хацелі яго выпушчаць з мяжы, таму што, блядь, зноўку тут няма нікога. Што адбываецца з рандомом? 3 танкі на ўвесь фланг, сур'ёзна. У цэнтры няма нікога, бля, на гэтым фланзе няма нікога, а там Хэвік паехаў на той фланг. Супер, пытанняў няма. Вось, карацей, ён распавядаў, што калі пераязджаў мяжу, то ён прыкінуўся мужам адной малой, у якой дзіцёнак быў. І толькі з-за гэтага её выпусцілі. 6, 5, 4. Давай хутчэй перанабівайся, курва, блядь, які ж ты медленны. Мне падаецца, раней ён быў лепшы. Гэты підар мне невядома кінуў на Е50М. А наша яшчэ не прорвалі той фланг, стаяць, соплі жуюць. Так, така зараз жыцця. Ну, то зразумела, так. Таму што він з Беларусі, а напад быў на Київ. Так. Вось, ён там прыкінуўся з... Ну, карацей, там была нейкая малая, сапраўды, не сталая такая дзяўчына з дзіцём. Вось, яна такая, тыпу, гэта мой муж. Ён такім чынам праскочыў. Вось, і дзяўчына ягоная таксама там выехала нейкім сваім шляхом. А потым ён тут апынуўся, ўжо працаваць не мог, ён быў, карацей, шакаваны надта. То ён налякаўся так моцна, што, мне падаецца, з'ехаў у Партугалію. Як мага далей адсюль. Звольніўся, вядома, звольніўся яшчэ. Бок ён увогуле працаваць не мог там месяц. Так, ну мы едем туды. Херово. Позіцыя херовая. Танк не вельмі добры. Можа я і вправо, слухай. А поехали вправо. Я не хочу налево. Добре, што ўдалося выехаць. Ну так. Я, кажуць, зрабіў усё магчымае. Так, Т-49.
Т-49, вядома, займае пазіцыю. Я вось толькі думаю... Ага, іх две алты. І дзе ж ты там? Тора мне нязручны танк. Я яго кепска прабіваць буду. Да, блядь, иди нахер, ну гульня, ну звёўшыся. Сука, ну не могла ты ў гэты трыплекс трапіць. Паскудная. І туды не трапляе, ну. Блядь, просто не могу. Ёсць адчуванне, нібы гэтая гульня, яна ведае, што мне трэба 4К нанесці. Такая, ідзі нахер, слухай, пакутуй ты, як на ўсе бабкі свае. 1390 недзе адсюль кідаю. Добра, калі б я яшчэ кідаў, блядь, ББшкамі гэтымі, ну але ж кідаеш галдою. Аднаму ў трыплекс у 100 метрах не трапляе, другому у 200 метрах не трапляе, ну, верці. Так, пайшоў я ехаць, бо забегу. Добра. І я табе таксама быў рады бачыць. Так, дзе гэта? Гэта тартуюсь восью. Блять. Ну ось. Я не памятаю, каб раней было так цяжка прабіваць тартойсом. Тут на табе. Ёсць такая упэўненасць у тым, што калі я буду пракашваць яго, ён так лёгка ў мяне танкаваць не будзе. Ну, нарэшце. Яно заляцела троху ніжэй кулямёта гэтага. Добра. Будзем ведаць, куды кідаць. Раз такая справа. Конспанзер нас кідаем. Ну, где ты там? Так, тортик двойчы атрымаў і ўсё. Пакрыўдзіўся, з'ехаў. Кобра. Як справа? Няўжо нікога няма? Не, ёсць хтосьці тут.
Ось він. Ось тут, калі што стаіць. Зразумела. Хацелася паехаць, але ж не. Не поеду. Сука. Чакае мяне, чакае. Але один раз заляцела ў яго. Ой, тортик, тортик, рандомны ты мой. Ну нарешті. То залятає, то не залятає. Скинувся. Так. Блядь, гэты лючок просто немагчыма прабіць. Колькі разоў кінуў, ні однага разу не прабежшы. Сука. Так. Так, поедем бодаться. Поедем бодаться. Помеж скалами. Эх, шкода. Так бы ён адлетел уже.
Ktoś z centrum zaświecił, prawda? $918, ёб твою налево. Вядома, ты трапишь. Jeszcze постой крыху. Не хочется под Е50 подтискаться, широко кажучи. Але. Говняшки. Так тяжко ледь дыхаешь. Бля, ну 57, ну. Уже и хп не мав ворогов, топ-4К настрелять. Сука, як ви задрали, вылюдки. Навошта кидати Мауса, не розумію. Ви ж не кидаєте альфу, не кидаєте нічого. Ніколи не проб'єте. Який сенс у этом? Особливо, когда есть столько целей, но больше мягеньких. Той самый Т-57, Т-8, объект 277. Десятки. Я б задоволенням поїхав би зараз наліво. Коли б не десятки. Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page. Do my own thing and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Мінус грилю у гэтых ворагаў. Цікава, чаму. Like water, so I'm going mainstream. Going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo. Going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Just saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters. Tell me where they at. I'm the new pop. All I do is rap, though. Only on the phone, throw a couple stats, yo. Everybody wanna do the same. That's why we Як? on the same page. Do my own thing, and I maintain. Та хуй його ведає як. So I'm going mainstream. Маркер зеленый, трапила, куди целився. Не пробив. Mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm Так яно його та й працює. going mainstream. Mainstream. Ну, блять, Flow like water, so I'm going mainstream. нічого з гэтым не зробиш. Чамусьці. Да. Без комментариев. Что тут сказать? Два пробиття тільки. Да. Це удобний бой. Лепший бой на сьогодні.
Цікаво на склад. 2 мауса та 5H. Так. Давайте 95. Оу. Да, блядь, за что ты шапляешься? Только что был в этой позиции, не шапляўся, і тут зжапіўся зноў. Штосьці я не разумею, колькі тут арты. Нібы 2, але страляюць як 4. Ну і всё. Хлопчики та дзяўчынкі, усё. Што ў іх за арты 2? 261 і бачат, не зразумеў. Пачакай крыху. Бэм! Як трапна, бачылі? Па схіле гэтаму пакацілася. Што, мост праскочыў? Да ёб твою мать, ты погляди. 200. Где ж ты там ёсць? Нихуя себе. Зашыўся неяк, правда? Дзве 500, ще 4 прабіцця лічы. Неяк трэба. Але ўжо всё. Конец бою. Уже 2000 хп толькі засталося у іх. Ебать, блять, кончаны, ты просто немагчыма. Іншых танкаў яму нема. Так, крэкі усялякі ў чаце. Як вас пазбавіцца ўсіх підарасаў?
again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Вітаю. Пробиття у чаті є. А що значить це пробити у чаті є? Чи нема? Пробитые танкисты. Да, хз. Не, сегодня говно. З рандомом. Просто заїбало уже, щиро кажучи. Минулый бой на Е75 выбесил просто ущент. Сука. Да и на Т-57 говно то самое было. Так что никаких пробитий нихуя нема. До речі, щось я не бачу, кілька глядачів. А, на ютубі 5 глядачів. То відчування було таке, що нікого нема ввогуле. На Twitch поглядів, зараз ввогуле нікого. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? Так, а что унизу там Фош? Ворогу Фош. Это поехали до Фоша. We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. Так, там на прикриті стоїть ФВшка 215, яка бубехами кидалася. Як до этого Фоша... Ой, блядь, ну везе, ну ёб твою мать. Треба йти у наші танки гулять, які це у наші.
сука. Блять, рандом ёбаный. Ёбаный рандом, блять. Да иди ты нахуй, ну. Пиздец натуральный. Сука. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. Поляка, калі паспеў купіць уже давно, сейчас не стрыміў нават. We got millions of reasons to let it Давай, выходь. hopefully not too Блять. Ой, блядь, что сегодня отбывается такое? Да ёбаный твой рот, ну. And I've been counting days Як яно уже заенчило. to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. Лючки, блять, усё не проблема. Броня? Какая нахуй броня? Об чым ты кажешь? Ёсць адчуванне, блять, нібы на ЛТ гуляешь. Цікаво, блискавица со своей позиции хоть кого-нибудь пробивает, или она просто так в рандом вышла? Посидеть в низах. Перший раз бачу, что я гуляю на 60 ТП, ну бывает такое. Здарается.
Вітаночки, вожик, вітаночки. Як твоя справа? Не гална, а патлумачыць. Не треба яно мне. Але чомусь не равно мне треба, правда? Тлумачення мне треба. Так, девятки. Куды ты уже поедешь? Что здарилося? Где терпливость? Божахна, дай мне хоть один бой згуляць нармалёвы, а за сёння? Что за лайно, блядь, адбываецца? Гэты яшчэ намаляваўся. Бля, другі раз не ляціць. У меня такое адчуванне, што ёсць нейкая скаля. 50% пробіцця, не больш. Ты ж нармалёва звёўся, нармалёва прыцэліўся. Што, блядь, не так табе? Давай, выходь. Ах ты, говнюк. Поспел з'ехать. Так, куди йому стріляти? До речі, в этому контендеру. $212А только что сплэшем закинул на 370. Блять. Это просто с чимстью. Блять, арта на 370 сплэша. А голым зараз две арты скинулись и 500 отняли. ХП. 500 хп. Ні дяку, ні на сяру. Сука. Чаму ўвечары па-іншаму гуляецца, я не разумею. Як чалавек, бля, сеў учора і пазаўчора, адгуляў. Недзе там на 60% перамог. Спакойна, блядь, 5700 сабе на Т-103 накідаў. Што за хуйня? Дзе? Чаму? Чаму раніцай такое лайно?
Поехали, поехали. Так, ну поехали. Я спадзяюся, што яшчэ арту мой неяк знойдзем. Хаця з маёй хуткасцю ўжо мінус арта ў іх. До 4К не дацягнецца хіба што. Пакуль яны ісу з'ядуць. І потым яшчэ шаратір, 122 АТМ. Яны хутчэйшыя. 4К не набраць. Таму я прыпыніў гэтую хулю іграць. Ну, хуй яго ведае, шчыра кажучы. Я тут не разумею, ад чаго і чаму. Кажу ж, все добра. 2 апошніх дні гуляў увечары як чалавек. І нават калі пазаўчора сеў, колькі мы скончылі стрым у аўторак, 49 было, 49 там з паловы прыблізна. Пазаўчора сеўшы, добрыя баі былі, блядь, клянуся. Няхай сабе, што і 45 па выніку было, але тым не менш. І накідваць атрымлівалася, і натанкаваць атрымлівалася. Всё неяк шло. Думаю, сёння сяду, пагуляю. І задача такая не вельмі цяжкая, 4К накідаць, блядь. І колькі ўжо 2 гадзіны, правда? 2 гадзіны 20 хвілін. Усё спрабую з 4К накідаць і ніяк. Блядь, лухта нейкая. Чаму 2 дні атрымліваецца накідваць не толькі на цяжкіх танках, але ўгулам. І тут, блядь, ебать, а ідзі нахуй, потому што раніца ці што гэта? Няўжо я ўчора, калі казаў, што трэба неяк пераносіць танкавыя стрымы на вечар, то трэба так і рабіць. Просто таму што. Блять, нас тут только 2 супер десяток. Something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Сука. 150 метров. И оно, блядь, долететь не может. Не. Базу добере? Суперкоін, ну повинен добирати. Турбобой, турбобой, турбобой. Я ось зараз гуляю на гэтым танку, думаю, як мне, блядь, крэдзнакі рабіць, калі табе ці то 2 прабіцця дадуць з 6 трапляняў, ці то, блядь, 1500 пашкоджанняў, калі турбобой 15-1 атрымліваецца. Тысяча 400, выдатно. Выдатно. Так, ведаеце што? А не пайшло б яно ўсё нахуй. Я гляжу, што і гледачоў няма, і мне не цікава. Так што на гэтым мы завершымся. Мяркую, што з танкамі мы надоўга развітаемся. На стрымах маецца на ўвазе. Добра, дзякую вялікі за прагляд усім. Як заўсёды падтрымляйце вольных беларусаў, падтрымляйце Украіну. Увечары будзе SnowRunner. Ось, а пакуль што ўсім пакуль.